Добрый вечер, шановні глядачі. З вами Александр Кнырович і «Атмосфера». Навошта ён патрэбны усе беларускі народны сход? Вы, напэўна, будзеце смяяцца, але адказу на гэтае злабадзённае пытанне на тыдні зноў шукаў Лукашенко. Аднак, здаецца, грамадзянаў гэты непатрэбны орган цікавіць значна менш, чым курс долара, што раптам умацаваўся адразу на 15 копеек. Што гэта? Абмяркуем у сённяшнім выпуску. Пагатоў статыстыка нашага вонкавага гандлю намякае на супрацьлеглую тэндэнцыю і нават на магчымасць дэвальвацыйнай буры найбліжэйшым часам. А яшчэ пагаворым пра тое, якое месца займае Беларусь у рэйтынгу карупцыі, колькі будзе каштаваць беларускі электрамабіль і якія новаўвядзенні прапануюцца ўкараніць на рынку тавараў інтымнага прызначэння. А таксама пра дэталі маёй перапіскі з маладым прапагандыстам Ігорам Турам. Вы здзіўлены? Аднак мы забаўна пагутарылі. Заварыце кубачак гарбаты, зрабіце сабе бутэрброд і усаджвайцеся як найямчэй. Будзе цікава. Гэта «Атмасфера» і мы гаворым пра беларускую эканоміку проста. Паехалі. Зноў у краіне пачынаецца барацьба супраць бюрократызму і за выканальніцкую дысцыпліну. Аднак гэтым разам не на якой-небудзь ферме ці ў калінкавіцкім райвыканкаме, а, правильно, у нашым новым і найважнейшым органе. Всебелорусское народное собрание должно занимать свою нишу в государстве и не вмешиваться в компетенцию других государственных органов. Нельзя породить новое совещание, переписку, формализм и, главное, не должно быть сталкивание лбами одних органов власти с другими и все вместе с белорусским народным собранием. У дэмакратычных краінах ёсць усяго 3 галіны ўлады. Заканадаўчая – парламент, выканаўчая – прэзідэнт і рада міністраў, і судовая – і ўсё. Да якой галіны ўлады належыць УНС? Загадка. Адказу на гэтае пытанне не ведаеце не вы, не я, не ведае і сам Лукашенко. Гэта цалкам штучнае ўтварэнне. Нездаровая пухліна на і так даўно і моцна хворым арганізме. І нічога больш. Таму яны там самі сабе проста спрабуюць прыдумаць працу. Але абавязкова, каб без бюрократызму і ні ў якім разе не забіраючы паўнамоцтваў у іншых. Як? Задача не развязваецца. Аднак не будзем ім займінаць і пагаворым пра больш сур'ёзныя падзеі. Прывід дэвальвацыі вярнуўся ў Беларусь. Так, не здзіўляйцеся. Справа выглядае менавіта так, нягледзячы на тое, што долар у пятніцу апускаўся на біржы да 3 рублёў і 26 копеек. Што гэта значыць? Часовае ўмацаванне беларускага рубля наўпрост звязанае са званком Трампа Пуціну. Расійскі валютны рынак адрэагаваў выключна эмацыйна і апусціўся на ўзровень 90 рублёў за амерыканскую валюту. Ці азначае гэты званок заканчэнне вайны? Не. Зняццё санкцыяў? Не. Развязанне праблемаў расійскай эканомікі? Не. Не і яшчэ раз не. І калі у вас сёння ёсць магчымасць памяняць беларускія рублі на долары, мяняйце. Гэта працягнецца толькі пару дзён. Чаму я ў гэтым так упэўнен? Зусім нядаўна Лукашенко патрабаваў разабрацца з вывадам валюты з краіны. І гэтым тыднем Нацыянальны банк патлумачыў нам прычыну такой пільнай увагі. Сальда вонкавага гандлю за 2024 год склалася адмоўным, але якім адмоўным? Мінус 1 мільярд 300 мільёнаў долараў. І гэта нават яшчэ не самыя дрэнныя навіны. Давайце палічым разам і вельмі уважліва. Возьмем калькулятор. Курс долара ў Беларусі сёння вызначаецца выключна рынкавымі метадамі. Гэта праўда. Дзякуй кіраўніку Нацбанку Паўлу Калаўру. Ёсць прапанова і ёсць попыт. Яны сустракаюцца на біржы і Нацбанк вызначае курс на падставе вынікаў таргоў. І галоўнае, што ўплывае на дэфіцыт альбо лішак долараў, гэта наш вонкавы гандаль. Нягледзячы на бадзёрасць справаздачы ўраду пра дасягненне рэкорднай планкі 100 мільярдаў долараў абарачэння вонкавага гандлю у мінулым годзе, баланс не на нашу карысць. На ўжо названыя мною 1 мільярд 300 мільёнаў долараў. Але
Звернем увагу. Снежень 24-го был катастрофичный. Минус 630 миллионов. Только за один месяц. И увесь 24-й мы назирали паскарэнне падзення. Калі ў сярэдзіне года мы былі каля нуля, то за 11 месяцев минус 660 миллионов. И вось прыйшоў чорны снежень. Минус. Як за увесь папярэдні год. Што будзе, калі кожны з месяцаў 25-го будзе таким же, як снежень 24-го? Простае множанне дае нам минус 7 миллиардов с невялікім за год. Нагадаю, Лукашенко быў вымушаны пайсці на супрацу з МВФ и на 20% девальвацию 31 снежня 2008 года пасля того, як мы за год нагандлявалі на минус 4,5 миллиарда. Так, 16 гадоў таму і долар быў іншы, і памер нашага вонкавага гандлю быў значна ніжэйшы. Але сітуацыя тая ж. Толькі сёння у нас няма магчымасці звярнуцца да МВФ. Папросім у Расіі, а ў яе ёсць? Яе ўласная эканоміка ў перадкрызісным стане, выкліканым вайною. Больш за тое, прычыною сённяшняй працы ў мінус і ёсць засяроджанне выключна на рынку Расіі. Ну, яшчэ правал у гандлі з Кітаем. Так, тамака у нас праблемы. Наш асноўны тавар, калій, выцісняюць расійскія канкурэнты. А іншых тавараў у нас і няма, замяніць у сур'ёзных аб'ёмах няма чым. Але чаму істотнай дэвальвацыі не адбылося дагэтуль? У 2024 годзе нас выратавалі самі грамадзяне Беларусі. Фізічныя асобы прадалі непрапарцыйна шмат валюты. Розніца паміж купляю і продажам склала 1 700 000 000. І гэта анамальна высокая лічба. У 2023 было толькі 300 мільёнаў. Але гэтая крыніца непрадказальная. Ці будзе яна выцягваць нас у 2025? Вялікае пытанне. Ах, так, у нас же ёсць яшчэ уласныя золотавалютныя запасы. Цэлых 9 мільярдаў 300 мільёнаў. Выглядае недрэнна. Але ж гэта мінімальна магчымая лічба такіх запасаў. Для бяспекі яна павінна складаць 2, а лепш 3 месяцы імпарту. Колькі у нас? Крыху больш, чым на 2 месяцы. Для параўнання, у Польшы такія рэзервы 223 мільярда долараў. Нават ва ўкраіне 40 мільярдаў. Ці ёсць падставы сцвярджаць, што заўтра, ці 1 сакавіка, ці 1 красавіка мы ўбачым курс долара 4 рублі ці вышэй? Не, ўсё не так хутка і не так крытычна. Аднак вось гэтыя вынікі снежня – гэта праблема. І пакуль развязання, акрамя дэвальвацыі, і не відаць. Але магчыма іх бачыць урад. Дзе там наш бадзёры прэм'ер Галоўчынка? Ну той самы, які абяцаў Лукашенко паўгоды таму, што ў 3-м квартале з усім абавязкова разбярэцца. Дзе вы, Роман Александрович? Вернемся до навінаў. Кітайскі індустрыяльны парк «Вялікі камень» справаздачыўся пра дасягненні. За ўсе гады працы інвестыцыі склалі амаль $1 мільярд. Выручка мінулага года менш за $500 000 000. Працуе зараз 3,5 тысячи чалавек. Гэта правал. Планам прадугледжвалася ў дзесяткі разоў больш. Памятаеце, там павінна было працаваць 120 000 чалавек. І мы баяліся наплыву кітайцаў. Прыгожа было. На папер. 30-гадовая барацьба з карупцыяй у Беларусі дазволіла нашай краіне упэўнена замацавацца на 114-м месцы са 180 краінаў. Літва – 32-е месца, Польша – 53 і нават Украіна вышэй за нас – 105-е месца ў гэтым рэйтынгу. Мы упэўнена рухаемся да Расіі і Сомалі. Там яшчэ Венесуэла недалёка. І наша сталая рубрика «Качанова». У ёй адразу 2 навіны гэтага тыдня. Намеснік гендырэктара Інстытуту машынабудавання Акадэміі навук Александр Белевіч нарэшце патлумачыў, у чым жа замінка з вытворчасцю беларускага электрамабіля. Усё проста. Дорага выходзіць. Хочам, кажа, 25-30 тысяч долараў, а выяўляецца не меней як 40. Гэта, пагадзіцеся, дзіўнавата. Вось гэтае прыгажунне дачая Спрынг каштуе 19 000 долараў
і без акадэміі навук. А я ўжо не кажу пра кітайскія бюджэтныя мадэлі. І гэта ж яшчэ не галоўная праблема. Яшчэ ў 2018 годзе, 7 гадоў таму, верхавод нашай акадэміі навук таварыш Гусакоў абяцаў беларусам электрамабілі за 18 тысячаў долараў. І як так выйшла, што электрамабілі ў нас усё яшчэ няма, а таварыш Гусакоў ёсць. І ўсё яшчэ у сваім крэсле. Аднак хітом гэтага тыдня сталася ініцыятыва майго улюбёнага міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю. Я памятаю, смуткаваў, калі папярэдняга міністра саслалі ў Казахстан. Не даваў сумаваць таварыш Богданаў. Але павінен прызнацца, новы забірае яшчэ страмчэй. З ініцыятывы Марг на грамадскае абмеркаванне вынесены праект пастановы аб правілах рэалізацыі тавараў сексуальнага прызначэння. Так, і да іх цягнецца рука ўраду. Што там новага у пастанове? Незадаволеныя чыноўнікі тым, што, цытую, у адкрытым доступе дэманструюцца фатаграфіі такой прадукцыі, у тым ліку у працоўным стане. А вохце, як жа мы да такога дажыліся? І вось цяпер, заходзячы на адпаведны сайт, вы зможаце ўбачыць, прабачце мяне, людзі, але гэтак у законе, толькі звесткі пра памер, тэхнічныя характарыстыкі матэрыялу вырабу і асаблівасці выкарыстання. Без дэманстрацыі малюнкаў. Думаеце, ўсё? Не. Карыстальнікі ўжо прапанавалі ў каментарах яшчэ больш радыкальныя нормы. Напрыклад, увесці забарону на продаж прэзерватываў на касах у крамах і дазволіць гандляваць гэтым небяспечным таварам толькі ў аптэках. Скажам дружнае «не» бюракратызму, фармалізму і распусце у прыкасавых зонах. Ура, таварыш! Вось цяпер усё. Цікавыя выйшлі навіны. Я пагаварыў з Ігорем Турам, з тым самым маладым, але таленавітым прапагандыстам ОНТ. Ну, не за заронкам ці з мукаводчыкам жа мне размаўляць, праўда? Ігор пасля перамогі яго начальніка на бязвыбарах змеркаваў прапанаваць беглым змагарам пару варыянтаў дзеяў. Маўляў, альбо рабіцеся палякамі, літоўцамі і гэтак далей, альбо паўзіце на каленях назад, на радзіму. Гэта значыць у турму. Альбо, і тут самае цікавае, заклікайце да адмены санкцыяў без усялякіх умоваў. Нібыта гэта там, у іх, залічыцца. Я не ведаў, што і выбраць, і прапанаваў Ігору угоду. Я гатова агітаваць за зняццё большасці санкцыяў пры умове: вызваляйце палітвязняў, спыняйце рэпрэсіі, прыбірайце мігрантаў з мяжы, прызнавайце віну ў пасадцы Боінга і так заканчвайце падтрыманне Расіі ў вайне. І тады? Не, я не прызнаю Лукашенка законным прэзідэнтам. Для гэтага патрэбныя свабодныя выбары. Але са зняццём санкцый дапамагучы ім здолею. А іначай, пісаў я яму, галоўная праблема краіны, недахоп працоўная сіла, будзе толькі пагаршацца. Людзі працягнуць збегацца, і ўзровень нараджальнасці будзе і далей падаць, ставіць антырэкорды. Беларусь будзе выміраць. І самае галоўнае, вы, Ігор, можаце раптам аказацца не галоўным прапагандыстам незалежнай краіны, а нікому не цікавым тэлежурналістам у дэпрэсіўным расійскім рэгіёне. Калі? Калі Беларусь пад няўмелым кіраўніцтвам Лукашэнкі страціць і фармальную незалежнасць. Да гэтага недалёка. Ігор адказаў праз 15 хвілінаў, публічна. Нахаміў, чамусьці прыгадаў мой узрост, страчаны бізнес у Беларусі, працу на Белсаце. І нават нечым пагражаў. А па сутнасці нічога. Гэта значыць, што ён, дакладней ён, а супрацоўнікі КДБ, якія стаяць у яго за спіной, усё правільна разумеюць. І сказаць ім няма чаго. Праблема ў краіны сур'ёзная. Уцёкі насельніцтва,
нежаданне наражаць пагроза страты незалежнасці. У іх развязанні зацікаўленыя ўсе, незалежна ад палітычных поглядаў. Ну, можа быць, акрамя пары тысячаў злачынцаў, вось такіх, як Ігар, і хлопцы ў кепскіх гарнітурах, якія стаяць у яго за спіною. Але яны не Беларусь. А нам, беларусам, трэба размаўляць, шукаць развязанне праблемаў. У нас ўсё ж такі адна краіна. Мне пакуль не ўдалося з Ігорем, але я хаця б паспрабаваў. Такая сёння атмасфера. З вами быў Александр Тнырович, і ўбачымся праз тыдзень.